До, до, ре, ре. А ці любите ви оперу? Прыгожы будынак, чырвоныя кулісы, багатыя дэкарацыі і людзі на сцэне, якія сваімі галасамі, падаецца, могуць рэзаць метал. Витя, это ж балет, а не опера. Я паблытаў. Вохці мяне, трэба настроіць голас. Да-да. І вось уявіце, 1930-е гады. Сцэна самай вядомай сусветнай оперы «Ла Скала» у Мілане. Шык, прыгажосць, разнакаляровыя агні, багатыя касцюмы, сотні гледачоў пляскаюць у ладкі. І вось пад апладысменты публікі на сцэну выходзіць чалавек. Ён кланяецца і пачынае спяваць вось гэту песню. Лавоніку лавон полюбил, лавоніка чаровички купил, лавоника душа ласковая, чаровичками поплясала, а лавоник... Так это ж Лавониха. Да вот я познал. Не могли такое у миланской оперы спевать. Что ты брешешь? Итальянцы ж по-белоруску не разумеют. А вось і маглі. Было такое. Прычым не толькі ў Мілане. Сёння пагаворым з вамі пра самага вядомага беларускага опернага спевака Міхаіла Забейду Суміцкага. Міхась Забейда нарадзіўся 14 чэрвеня 1900 года ў вёсцы Шэйпічы Пружанскага раёна. Сялянскае жыццё было цяжкім. У сям'і Забейдаў з 7 дзяцей выжыў толькі Міхась. З малых гадоў хлопчык быў вельмі кемлівым, таму, адвучыўшыся ў царкоўна-прыхадской школе, ён у 14 год паступіў у настаўніцкую семінарыю ў Маладзечна. Навучанне ў семінарыі Міхась завяршаў ужо ў Смаленску, куды навучальная установа пераехала з-за пачатку Першай сусветнай вайны. А пасля атрымання адукацыі Забейда паехаў у Сібір. У Сибирь? Яго что, сослали? У Сібір ад вайны, як і шмат хто з беларусаў, з'ехала маці Міхася, Александра Суміцкая. А маці сваю Міхась вельмі любіў. Ён пазней нават прозвішча сваё павялічыў і пачаў называцца падвойным прозвішчам Забейда Суміцкі ў гонар маці. А таму ў 1918 годзе пераехаў да яе. Спачатку уладкаваўся настаўнікам у вёсцы пад Барнаулам, а пасля ў 1920 годзе пераехаў у кітайскі горад Харбін. Гучыць неяк глуха. Глуха не глуха, а ў гэтым горадзе зараз 10 мільёнаў чалавек жыве. Ну то значыць зноў за мамкай пацягнуўся. Не, там другая гісторыя. Харбін вельмі цікавы горад. Ён быў заснаваны на кітайскай тэрыторыі ў канцы 19 стагоддзя рускімі і кітайскімі будаўнікамі вялікай кітайска-ўсходняй чыгункі. Пасля рэвалюцыі туды з'ехалі дзесяткі тысяч эмігрантаў, і Харбін стаў на 20 год горадам жыхароў былой расійскай імперыі. У Харбіне Міхась вырашыў працягнуць адукацыю і паступіў у Харбінскі расійскі універсітэт. Там цэлы універсітэт быў. І мог бы Міхась стаць добрым кітайскім ці расійскім юрыстам, але у Міхася Забейды было адно вялікае захапленне – музыка. І ў Харбіне яму пашанцавала. Ён патрапіў у вучні да вельмі вядомага і добрага педагога і музыкі Юліі Платніцкай, былой супрацоўніцы самого Шаляпіна. І навучанне, відаць, ішло вельмі добра. У 1929 годзе, ужо пасля сканчэння універсітэта, Забейда здзейсніў сваю мару і патрапіў на працу ў Харбінскую оперу, дзе стаў солистом. Михаил Иванович, ласка, просим, як гэта? Покажите. Михаил Иванович, ну что, правда, да? Ну... Пробачьте, у меня выступление, я спешаюсь.
Дэбютаваў Забейда ў ролі Ленскага ў оперы «Яўген Анегін» Петра Чайкоўскага, а наступныя 3 гады выконваў першыя партыі ў «Фаусце», «Трэвіяце» і «Рыгалеце». У Рыгалета? Коцікі. Забейду Суміцкага хваліла прэса і публіка, пакідалі добрыя водгукі спецыялісты. І хлопец з Пружанскага раёна паверыў у свае сілы. У 1932 годзе Міхаіл здолеў атрымаць італьянскую візу і паехаў працягваць музычную кар'еру ў Мілан, сталіцу еўрапейскай оперы. І Мілан прыняў Забейду вельмі добра. Малады Міхаіл навучаўся ў вядомага спевака Фернанда Карпі, пазнаёміўся з Шаляпіным і ў хуткім часе сам пачаў выходзіць на сцэну. На сцэну міланскай оперы «Ля Скала», месца, дзе хацеў бы выступаць любы оперны спевак свету. Каго ласкала? Ай, коцікі, нагадайце, на што я вас увогуле перадачу бяру. О! Санта-Марыя де ля Скала. Так называлася царква, якая стаяла на месцы оперы, названая ў гонар роду Скала, альбо Скалігьеры. Ну, вось такая назва і засталася. Зразумела? Добра. Тэнар Забейды, а Забейда быў тэнарам, хваліла прэса і параўноўвала яго з вельмі вядомым спеваком Цітам Скіпа. Міхась выконваў тэнаровыя партыі ў операх «Трэвіата», «Рыгалета», «Севільскі цырульнік», і гэта быў несумненны поспех. Забейду Суміцкаму прадказвалі доўгую і бліскучую кар'еру. Ідзе на оперным Алімпе ў Мілане. Ад кар'еры Міхаіл адмаўляцца і не думаў, а вось у канкрэтных планах пабудовы гэтай кар'еры вырашыў рызыкнуць. У 1935 годзе з родных шэйпічаў, якія тады знаходзіліся на тэрыторыі Польшчы, прыйшла навіна, што старэнькая маці Міхаіла, якая яшчэ ў 20-х гадах вярнулася з Сібіры і якую Міхаіл не бачыў аж на 16 год, моцна хварэе. Спявак вырашыў быць бліжэй да маці і таму падпісаў кантракт з познанскай операй і пераехаў жыць у Польшчу. У познанскай оперы Забейда Суміцкі пратрымаўся толькі 1 год. Але не з-за праблемаў са спевамі ці з рэпертуарам. Выступы з ягоным удзелам праходзілі з вялікім поспехам. Ён саліраваў у оперы «Выкраданне Сіраля» Моцарта ці ў «Юліі Цэзары» Гендэля. Праблемы паўсталі з іншага боку. Дырэкцыі не падабалася, што вядомы тэнар Міхаіл Забейда Суміцкі называе сябе беларусам. Ну и что тут такого? Белорус и белорус. Не папуасом же ему называться. Это нам цяпер відавочна, а тады ўсё выглядала па-іншаму. Ну вось глядзіце. Нарадзіўся на крэсах всходніх, амаль што Польшча. Вучыўся ў Расіі, пасля жыў у Кітаі. Чаго гэта ён сябе беларусам называе? Вёска-то ягоная на тэрыторыі Польшчы знаходзіцца. І што самае важнае, ён жа інтэлігентны чалавек, адукаваны, зорка. Як такі можа быць не палякам, а нейкім там беларусам? Ла-ла-ла-ла-ла-ла, та-та-та-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. На той момант сапраўды яшчэ моцна сядзеў стэрэатып, што беларусам можа быць толькі бязграмотны мужик, але ніяк не зорны тэнар з Ла Скалы. Зрэшты, чаго ўжо там? У тыя часы і шмат хто з беларусаў так думаў. І вось вам цікавы прыклад. У 1930-х гадах у Польшчы, а зрэшты па ўсёй Еўропе, зіхацеў сваім талентам яшчэ адзін вядомы оперны спявак – бас Павел Пракапеня, альбо Пракапені, як яго звалі ў Італіі. Быў гэты бас-барытон з суседняй ад шэйпічаў вёскі Заполле, карацей, зямляк Міхаіла. Але вось Пракапеня быў зусім не супраць, калі яго публічна прадстаўлялі польскім спеваком і са сваёй беларускасцю нікуды асабліва не лез. Вот жа бесхребетны, а яшчэ бас. Канешне, грошы не пахнуць. А вот вы пачакайце судзіць. Міхаіл Забейда Суміцкі пасля канфлікту ў Познані ў 1937 годзе пераехаў жыць у Варшаву і пачаў працаваць там на радыё. Зрэшты, гэта было нават зручней, ён змог часцей бываць на радзіме ў маці.
Забейда Суміцкі ў гэты перыяд шмат гастралюе па Еўропе, але ў той жа час робіць частыя гастролі і па гарадах і мястэчках роднай заходняй Беларусі. Вільня, Гародня, Ліда, Берасці і нават невялікія Ружаны пачулі вядомы еўрапейскі тэнар спевака. Вітаю вас, земляки! Секундочку, Михаил Иванович, секундочку. Можно? Дякую великий, Михаил Иванович, дякую великий. Рады был выступить. Передавайте привитание танку. Передам! Да, дарэчы, Забейда Суміцкі якраз у гэты час пазнаёміўся з Максімам Танкам, Рыгорам Шырмам і іншымі вядомымі беларускімі дзеячамі. Якраз у гэты перыяд вядомы спявак уключае ў свой рэпертуар оперныя апрацоўкі беларускіх народных песень і выступае з імі не толькі ў Беларусі, але і падчас сваіх гастроляў па Еўропе. На сцэне міланскай, парыжскай, варшаўскай оперы для тысяч абазнаных слухачоў гучалі Лявоніха, Зялёны дубочак, Пукавала зязюля, Калыханка. Вось паслухайце, візітоўка спевака, песня «Малады дубочак». Зялёны дубочак на ярках хилился. Молодый мальчик, О, наш мужик, трымаўся свайго. Моя павага, рэспектуха. Уключаў гэтыя песні ў сваю праграму Забейда Суміцкі, нават не гледзячы на тое, што гэта адбівалася на ягонай кар'еры. Павел Пракапеня, спяваючы тое, што падабалася польскай публіцы, атрымліваў званні, медалей і добрыя прапановы. А вось Міхаілу паступова ўсё больш і больш абмяжоўвалі магчымасці для выступаў. Было крыўдна. Але прыйшоў 1939 год і стала не да крыўдаў. Пачалася вайна. Падчас бамбавання Варшавы Міхаіл Іванович быў моцна кантужаны. Пазней ён змог вылечыцца і ў 40-м годзе пераехаў жыць у Прагу. І вось тут пачынаецца самы неадназначны этап у жыцці спевака. Зрэшты, не ў яго аднаго. У 1940 годзе, каб неяк выжыць, Міхаіл Іванович пагадзіўся на працу ў пражскай оперы. Выступаў сусветнымі хітамі, народнымі беларускімі і украінскімі творамі. Агулам на той момант ён ужо мог спяваць на 16 розных мовах і за адзін выступ мог спець песні на 10 розных мовах. У гэтай оперы яны так спяваюць, што не разбярэшся на якой мове. А каб разбірацца, трэба часцей у оперу хадзіць. Вось жа, выступаючы ў пражскай оперы, Забейда Суміцкі мусіў ездзіць на гастролі. І тут атрымлівалася такое. Ну вось глядзіце, выступаў ён у Берліне, Варшаве, Вільні, Менску, Беластоку, Баранавічах. Выступаў на сцэне ў Ваўкавыску ў 1943 годзе, добра ведаючы, што якраз у гэты час у лясах змагаецца з нацыстамі ягоны стрыечны брат Язэп Урбанович, адзін з кіраўнікоў антыфашысцкага падполля. Альбо вось у 1944 годзе Забейда Суміцкі дае вялікі канцэрт у Вільні. Дзесьці ў той жа час, калі ў Італіі пад Монте-Касіна у складзе польскай арміі Андерса б'ецца супраць нацыстаў галоўны візаві Міхаіла Івановича Павел Пракапеня. Так вось праскідаў лёс. Да Прокопеня мужиком был? Ладно, бесхребетность адмяняется. Так. Ці служыў у гэты момант Забейда Суміцкі немцам? Захаваліся ўспаміны аднаго беларуса, які быў вывезены на працу ў Германію, нейкім чынам патрапіў на канцэрт вядомага спевака ў Берліне.
Дык вось той беларус узгадвае пра вялікі эмацыйны ўздым ад беларускіх народных песень Забейда Суміцкага і успамінае, што гэты канцэрт успрымаўся хутчэй як акт супраціву, чым супрацоўніцтва з немцамі, бо даваў надзею. Ну такое сабе, 50 на 50. Зрэшты, Забейду Суміцкаму немцы прапаноўвалі больш сур'ёзныя пасады. Напрыклад, узначаліць беларускае радыё ў Берліне. Але той ад любых такіх прапановаў адмаўляўся, толькі спяваў, ездзіў і спяваў. Таксама існуе згадка, што, выступаючы на радзіме, Міхаіл Іванович нейкім чынам перадаваў партызанам ганарары за свае выступы. З улікам таго, што партызаніў у тых краях ягоны страечны брат, то вельмі можа быць. Такі вось дзіўны лёс бывае ў творчых асобаў – несці сваю праўду ва ўмовах акупацыі і старацца не заляпацца. Падаецца, у Забейды Суміцкага атрымалася. Ну, не ведаю. Я ў тэлевізары шмат такіх бачу, якія стараюцца не заляпацца. Ну і... Пасля вайны Міхаіл Забейда Суміцкі стала пасяліўся ў Празе і пражыў там рэшту жыцця. Ён шмат выступаў і ездзіў у гастролі па ўжо іншай Еўропе. У 1963 годзе, дзякуючы вялікім высілкам Рыгора Шырмы і Максіма Танка, Забейду Суміцкага запрасілі выступаць у БССР. Савецкія чыноўнікі шкодзілі як маглі, але гастролі адбыліся. Тэнар Міхаіла Івановича пачулі ў Менску, Гародні, Ваўкавыску, Слонімі, Лідзе, Баранавічах, Віцебску, Магілёве, Гомелі. А ў 1965 годзе у Варшаве была запісаная пласцінка Забейды Суміцкага з ягонымі беларускімі народнымі спевамі. Вы іх можете паслухаць, яны ёсць у Ютубе. У Празе Забейду Суміцкага наведвалі Максім Танк, Ян Кабрыль, Владзімір Караткевіч. Ён ліставаўся шмат з якімі беларускімі дзеячамі, распавядаў пра сваё жыццё і заўсёды хацеў вярнуцца ў Беларусь, але яму не давалі дазволу. Памёр Міхаіл Забейда Суміцкі ў Празе ў 1981 годзе. То калі будзеце ў гэтым цудоўным горадзе, схадзіце на мясцовыя альшанскія могілкі. Кладзіце васількоў на магілу чалавеку, які зрабіў бліскучую музычную кар'еру, выступаў на лепшых еўрапейскіх оперных сцэнах, але пры гэтым заўсёды вызнаваў сябе беларусам. Што для сярэдзіны 20-го стагоддзя, на жаль, было досыць незвычайнай справай.